Дуумвірат вялікіх мужоў стану Альгерда і Кейстута, самы паспяховы дуумвірат у гісторыі Вялікага княства Літоўскага, не пакінуў пасля сябе пісьмова аформленага тастаменту. Але тое, менавіта што хацелі яны перадаць дзецям пасля свайго сыходу, вядома, зразумела і так: працягваць іх справу, пашыраць і мацаваць дзяржаву. Вывучэнне захаваных крыніц і веда пра далейшае разгортванне падзей дазваляюць зразумець, што канкрэтна яны разумелі пад гэтым працягам іх справы і мацаваннем дзяржавы. Галоўная стратэгічная мэта дзяржавы была акрэсленая вялікім князем Альгердам. Ягоная фармуліроўка дайшла да нас акружным шляхам праз лівонскую хроніку Германа Вардберге. Калі храніст апісваў спробу германскага імператара ў 1358 годзе акрэсціць ліцвінскіх князёў, то прыводзіць адказ Альгерда, які выставіў свае умовы. Сярод іх было перавод тэўтонскага ордэна з Прусіі ў стэп на мяжу паміж ліцвінамі і татарамі, каб бараніць хрысціянскія землі ад татарскіх набегаў. Акрамя таго, ордэн павінен адмовіцца ад спробы заваяваць землі Русі і, цытую, каб уся Русь цалкам належала ліцвінам. У арыгінале «Omnis Russia ad Litvinos deberet simpliciter pertinere». Даследчыкі ацэньваюць гэты сказ як лапідарную фармулёўку знешнепалітычнай праграмы дзяржавы, якую вялікі князь Альгерд перадаў у спадчыну выбранаму улюбёнаму сыну Ягайле. Адпаведна, браты дуумвіры задбалі пра тое, каб у самой Літве працягвалася традыцыя моцнай улады і спраўнае эфектыўнае кіраванне. Бачылі гэта ў сістэме дуумвірату, бо на працягу дзесяцігоддзяў супрацы пераканаліся ў яе эфектыўнасці. Падзел кірункаў знешняй палітыкі на ўсходні Альгердаў і заходні Кейстутаў паказаў, што гэта эфектыўна прыносіць плён. Пры патрэбе абодва князі канцэнтравалі высілкі ў патрэбным кірунку, аднак аднаму вялікаму князю немагчыма было эфектыўна кіраваць у агромністай па памерах краіне. Браты добра разумелі, што спраўная праца і лад у дзяржаве магчымы толькі пры захаванні адзінства і сяброўства паміж дуумвірамі. Таму заранё пра гэта паклапаціліся. Кожны выбраў сярод свайго шматлікага мужчынскага патомства найбольш адпаведнага здольнага сына сабе на замену. У Вялікім княстве Літоўскім, у адрозненне ад каралеўскіх сем'яў Заходняй Европы, улада не абавязкова пераходзіла да старэйшага сына. Гаспадар выбіраў, каго хацеў сабе ў наступнікі, і гэта нікім не аспрэчвалася ў тым ліку духоўнай уладай. Летапісы Вялікага княства Літоўскага зафіксавалі гэты клопат дуумвіраў, менавіта дбанне пра працяг сістэмы дуумвірату. Летапісец занатаваў: сыноў жа было вялікага князя Альгерда 12, а ў князя вялікага Кейстута 6 сыноў было. А паміж усіх сыноў любілі князь Альгерд князя вялікага Ягайлу, і князь Кейстут палюбіў вялікага князя Вітаўта. І нараклі яшчэ пры жыцці сваім, што ім быць на іх месцах, на вялікіх княжаннях. Яны ж князь Ягайла і князь вялікі Вітаўт таксама вялікім сяброўстве былі пры бацьках сваіх. Калі коратка, тастамент выглядаў так: «Любімыя сыны, займіце наша месца, жывіце ў міры і сяброўстве, мацуйце дзяржаву, асаблівая ўвага на Русь». І на пачатку здавалася, што ўсё так і пайшло. Менавіта, як было задумана. Далей слова зноў летапісцу. Потым, як князь вялікі Альгерд памёр, і князь вялікі Кейстут не пакінуў словы брата свайго вялікага князя Альгерда. Як пры яго жыцці ў адзінстве з ім былі, пачаў трымаць князем вялікім у Вільні сына яго, князя вялікага Ягайлу, і пачаў па-старому прыязджаць, як да брата прыязджаў да старэйшага. Але неўзабаве, літаральна праз некалькі месяцаў, выявілася, што нешта пайшло не так.